Преддверии вашего праздника поздравляем вас с наступающим 8 марта. Желаю вам безопасного движения, счастья, успехов и успешно пройти сегодняшние этих испытания. Спасибо большое. Вось так цёпла, шчыра і па-святочнаму напярэдадні Міжнароднага жаночага дня сустракалі аўтаўладальніц супрацоўнікі дыягнастычнай станцыі нумар 135. Пажаданні шчаслівых дарог, поспехаў і, канешне ж, кветкі кожнай жанчыне. Поздравляю вас с успешным прохождением технического осмотра. Желаю вам безопасного движения, успехов на дорогах, в личной жизни и всего самого наилучшего. Трэці год запар супрацоўнікі дыягнастычнай станцыі нумар 135 напярэдадні Дня жанчын праводзяць падобныя акцыі з мэтай акрэсліць асаблівае стаўленне да прадстаўніц прыгожай паловы чалавецтва. Очень приятно. Хочу отметить, что это не единожды, можно сказать, такой сюрприз преподносится. Несколько лет назад я проходила тоже техосмотр, проводилась лотерея, я тоже стала обладателем небольшого сюрприза. Так что мне было очень приятно пройти техосмотр и еще дополнительно получить какой-то бонус небольшой. Это очень приятно. Отличный повод. Я думаю, это прекрасно. Для меня это было вообще неожиданным каким-то сегодня событием, и это очень приятно, скажу вам честно. И пусть, конечно, такие акции, они должны быть. Это как-то стимулирует девушек, это, наоборот, их возносит как-то. Это очень хорошая акция, пусть она продолжает действовать. З кожным годам колькасць жанчын-вадзіцеляў на дарогах Беларусі павялічваецца, адзначаюць статысты. І стэрэатып жанчына дрэнны кіроўца паступова сыходзіць, сцвярджаюць супрацоўнікі дыягнастычных станцый. Марыя Кобіц, Алеся Зелянко і Аляксандр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».